Эфир 4 канала працягвае выніковая праграма «Галоўнае за тыдзень». У студыі Роман Бічы, як заўсёды, бліжэйшыя 30 хвілін будзем узгадваць разам галоўныя падзеі адыходзячага тыдня на Брэшчыне. Старшыня брэсцкага аблвыканкама Анатолий Лис на гэтым тыдні з рабочай паездкай пабываў у Ганцавічах. Кіраўнік вобласці правёў сустрэчу з працоўным калектывам ганцавіцкага хлебазавода, а таксама прыём грамадзян па асабістых пытаннях. Сёння ганцавіцкі хлебазавод выпускае каля паўсотні відаў прадукцыі, у тым ліку інавацыйнай. Гэта разнастайныя салодкія салёныя снекі, кукурузныя і грэчневыя палачкі, хлебныя чыпсы. На прадпрыемстве працуе 100 чалавек. Значная частка калектыву прысутнічала на сустрэчы са старшынёй аблвыканкама Анатоліем Лісам, падчас якой ён падзяліўся з ганцаўчанамі мінулагоднімі вынікамі сацыяльна-эканамічнага развіцця рэгіёна. Па многіх паказчыках вобласць сярод лідараў у краіне. Не засталіся без увагі і планы на 2020. І паколькі вобласць аграрная, асноўныя з іх тычацца развіцця сельскай гаспадаркі. Будем увеличивать производство молока. И мы, естественно, достигнем в этом году больше 1 800 000 тонн произведем молока. Мы вкладываем и средства, и обновление ведем, новое строительство крупных комплексов. То, что касается растениеводства, конечно, много будет зависеть от погодных условий, но вместе с тем нам надо выходить на 1 500 000 тонн зерна, это с кукурузой вместе. Будем заниматься сахарной свеклой. Сахарный завод же у нас имеется, его надо загружать, это выйти на 1 000 000 тонн производства клубней сахарной свеклы. Напярэдадні рабочых паездак кіраўніка вобласці ў той ці іншы раён арганізоўваюцца гарачыя лініі, каб выявіць кола найбольш актуальных для насельніцтва пытанняў. Такая магчымасць была і ў жыхароў ганцавічаў. Найбольш хвалюючае пытанне занятасці. Як адзначыў кіраўнік вобласці, асноўны акцэнт будзе рабіцца на актывізацыю прыватнай ініцыятывы. У цэлым па раёне ў мінулым годзе было створана 80 працоўных месцаў, не менш плануецца і сёлета. Сярод іншага мясцовыя жыхары ўзнімалі пытанні і добраўпарадкавання мясцовага стадыёна, адсутнасці басейна, якасці медыцынскага абслугоўвання. Напрыканцы сустрэчы Анатоль Ліс таксама правёў прыём па асабістых пытаннях грамадзян і прадстаўнікоў юрыдычных асоб. Сярод тых, хто звярнуўся да кіраўніка вобласці, прадстаўнікі філіяла Рэспубліканскага навукова-практычнага цэнтра трансфузіялогіі і медыцынскіх біятэхналогій горада Ганцавічы, які займаецца вытворчасцю лекавых сродкаў з плазмы крыві. Это уникальное производство на базе когда-то станции переливания крови, сейчас филиала. Оно закрывает потребности во всех лекарственных препаратах из плазмы крови Брестской области, так и частично города Минска и ряда областей Республики Беларусь. Соответственно, со стороны и нашего научно-практического центра, и Министерства здравоохранения рассматриваются возможности модернизации, готовятся проекты модернизации с учетом необходимости внедрения и наших разработок центра, и новых лекарственных средств, и импортозамещения. И сегодняшняя встреча с губернатором была принципиально согласовать наши позиции, согласовать перспективы развития данного производства. Старшыня аблвыканкама згадзіўся з неабходнасцю будаўніцтва новага корпусу для гэтай вытворчасці і пацвердзіў, што праект будзе фінансава падтрымлівацца з абласнога інавацыйнага фонда. Много рабочих мест мы не создадим, но иметь в принципе высокотехнологическое производство – это очень важно. Новое производство сегодня высокотехнологическое, которое уверен, что будет в ближайшие 20-30 лет востребовано. И, естественно, долевое участие мы примем. Дарэчы, паездка старшыні аблвыканкама супала са значнай для ганцавіцкага раёна даты – днём яго 80-годдзя. Таму не абышлося без віншаванняў і пажаданняў. Пожелать хотелось бы, что то, что есть в районе, чтобы оно развивалось, чтобы район двигался вперед, ну а люди жили, значит, под мирным небом и счастливо. Алена Ракуць, Людмила Салдзана, Миколай Руцкі, телерадиокомпания «Брест». Прыём грамадзян па асабістых пытаннях правёў і памочнік прэзідэнта, інспектар па Брэсцкай вобласці Анатоль Маркевіч. З хвалюючымі пытаннямі на гэты раз да яго звярнуліся жыхары Косава і ў цэлым Івацэвіцкага раёна. 8 тэлефонных і 15 асабістых зваротаў прыняў і разгледзеў памочнік прэзідэнта, інспектар па Брэсцкай вобласці Анатоль Маркевіч на прыёме ў горадзе Косава. Пытанні, з якімі звярнуліся не толькі жыхары Івацэвіцкага, але і суседніх раёнаў, тычыліся як асабістых праблем, так і закраналі інтарэсы людзей у маштабе цэлага горада і нават краіны. Такія ж высновы зрабіў памочнік прэзідэнта, падводзячы вынікі сваіх леташніх прыёмаў.
Очень много вопросов снималось по своей сути непосредственно во время приема граждан. Но, тем не менее, есть очень актуальные, серьезные вопросы, которые требуют более детального рассмотрения и принятия соответствующих мер. Из наиболее, если можно так сказать, значимых, серьезных проблем я хотел бы обозначить вопросы, связанные с потреблением электроэнергии. И вот и сегодня данная проблема возникает на самом деле, потому что люди знают, слышат и хотят участвовать в этом процессе, но, к сожалению, большому не всегда технические возможности имеют место быть. Вот здесь, на мой взгляд, надо очень серьезно позаниматься на уровне республиканских органов. У Косаве першы зварот ад фермера з Драгічынскай вёскі Хомск тычыўся немагчымасці далейшага развіцця як землекарыстальніка. Прадпрымальнік жадае заняцца жывёлагадоўляй і ўзяць у аренду 13 гектараў зямлі ў мясцовай гаспадаркі. Яе кіраўнік не адмовіў, але супраць выступіла раённае кіраўніцтва. Маўляў, не паложана. Такая, дарэчы, слабаабгрунтаваная пазіцыя драгічынскай улады зацікавіла Анатоля Маркевича. Данную тему я буду контролировать, и выйду на комитет по имуществу, чтобы сюда приехали специалисты и дали пояснение, чего можно, чего нельзя. Потому что они все ссылаются на то, что нельзя это делать. А я уверен, что это можно делать. Адказам на свои пытанні фермер застаўся цалкам задаволены и различивая на объективное вырашэнне проблемы. Заниматься сельским хозяйством я не могу, потому что я уже полгода хожу по инстанциям, меня пинают с кабинета в кабинет. И то есть пришло к тому, что никак вопрос был не разрешен. Но я так понимаю, после этого приема и по тону разговора с всеми остальными, с кем разговаривал Анатолий Вячеславович, вопрос должен сдвинуться, и я надеюсь, конечно, в мою сторону. Акрамя нязгоды з дзейнасцю службовых асоб, грамадзяне звярталіся з пытаннямі стану і развіцця сацыяльнай інфраструктуры Івацевіча, Косава і ўсяго раёна ў цэлым, з праблемамі працаўладкавання, аховы навакольнага асяроддзя, дзяржаўнай падтрымкі аграпрамысловага комплекса, у прыватнасці развіцця фермерскіх гаспадарак. Менавіта гэтая тэма сёння на асабістым кантролі прэзідэнта. З боку памочніка прэзідэнта, інспектара па Брэскай вобласці, будзе ажыццяўляцца далейшы кантроль за выкананнем даручэння па садзейнічанні ў развіцці фермерства і аграпрамысловага комплекса у целом. Татьяна Будгусаим, Людмила Салзан, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест». У Івацевічах на 9 месяцаў зачынілі для праезду транспарту і праходу пешаходаў мост праз раку Грыўда. На аб'екце распачаўся капітальны рамонт. Мост праз раку Грыўда, адразу за якім пачынаецца горад, быў пабудаваны каля 70 гадоў таму. Сёння востра паўстала неабходнасць не толькі ў яго грунтоўным аднаўленні, але ў пашырэнні праезнай часткі з 6 до 10 метраў і ўладкаванні тратуараў, якіх зараз тут амаль што няма. Генеральным падрадчыкам на аб'екце з'яўляецца філіал мостабудаўнічае ўпраўленне 3 адкрытага акцыянернага таварыства «Мастабуд». З рэспубліканскага бюджэта на капрамонт выдаткавана больш за 3 мільёны рублёў. На данный момент идет разборка мостового полотна. Занимаемся подготовкой рабочих площадок, чтобы приступить уже непосредственно к капитальному строительству моста. Здесь будут новые технологические решения по строительству, то есть будет замена опорных частей, так как мосту уже больше 70 лет и уже много пришло в негодность. Также будут введены специальные решения по снятию ливневых вод, чтобы они не попадали непосредственно в речку. Плануецца, што адноўлены мост будзе ўведзены ў эксплуатацыю да восені бягучага года. У Брэскай вобласці рэалізуецца новы сацыяльны праект «Падтрымка жанчын у фермерстве, агратурызме і рамесніцтве». Ён накіраваны на развіццё самазанятасці жанчын, якія пражываюць у сельскай мясцовасці і невялікіх гарадах. У рамках гэтага праекту на гэтым тыдні ў Кобрыне прайшоў трэнінг «Бізнес з нуля». Сельскагаспадарчая вытворчасць, агратурызм і рамесніцтва. Лічыцца, што гэта менавіта тыя сферы, дзе не патрабуецца вялікіх інвестыцый і складаных юрыдычных працэдур. А вось вялікае жаданне – першы і самы галоўны складнік для адкрыцця ўласнай справы. Ва ўсіх удзельніц праекта ён ёсць. На трэнінгу эксперты закранулі перад жанчынамі тэмы стварэння і прасоўвання запатрабавальных на рынку рамесніцкіх прадуктаў і развіццё бізнесу ў перыяд крэатыўнай эканомікі. Стимулирование трудовой занятости, развитие самозанятости, предпринимательской инициативы в числе приоритетных задач, которые сегодня стоят перед органами власти на местах. Сегодня на рынке труда и Брестской области, и республики в целом наблюдается перераспределение занятых в сферу малого предпринимательства, в сферу самозанятости. Занимаемся агротуризмом.
Хотим расшириться, послушать, также принять участие и, может быть, что-то новое узнать. Всегда можно что-то начать. И свое какое-то ремесло, и какие-то, даже жить в деревне, ну, почему бы и нет. Что-то готовить особенное, что-то шить. Сацыяльны праект «Падтрымка жанчын у фермерстве, агратурызме і рамесніцтве» стартаваў у лістападзе мінулага года. Тэрмін рэалізацыі да мая 2021. За гэты час 500 жыхарак вобласці змогуць навучыцца вядзенню бізнесу на семінарах, вебінарах і трэнінгах. Пасля заканчэння ўсіх адукацыйных сустрэч удзельніцы распрацуюць свае бізнес-планы. Тады журы вызначаць 50 лепшых бізнес-ініцыятыў, для рэалізацыі якіх будуць выдаткаваны грашовыя сродкі. 70 гадоў на варце мірнага неба. 115-й зенітна-ракетны полк адзначыў напярэдадні свой юбілей. На урачыстасцях пабывала і здымачная група 4-го канала. История подразделения начинается в 1949 году. Уже у 51-м ракетчики отрымали боевой стяг. У 2005-м нового узору, а осенью 2010-го бригада была реформирована у 115-й зенитный ракетный полк. 115-й зенитно-ракетный полк отличает то, что данный полк является одной из лучших воинских частей военно-воздушных сил и войск противовоздушной обороны. На протяжении нескольких лет полк занимает лидирующие позиции, постоянно занимает первые места среди воинских частей зенитно-ракетных и вообще в командовании военно-воздушных сил и войск противовоздушной обороны. На ўзбраенні часці знаходзіцца сучасны зенітна-ракетны комплекс С-300. Уся тэхніка працуе зладжана, а полк здольны выконваць усе задачы па супрацьпаветранай абароне, у тым ліку высокія вынікі і на міжнародных вучэннях. Показывали отличные результаты на полигонах Российской Федерации, Ашлук, Телимба. Приезжали сюда с оценкой «отлично». В этом году у нас планировано много очень мероприятий. Это, даже повторяюсь, полевые выходы, тактические учения с каждым ракетным дивизионом, а также участие в совместном оперативно-тактическом учении с боевой стрельбой на полигоне Шу. Это будет август-сентябрь месяц. Ганаровы момант у зал уносіць сцяг. Урачыстасці пачынаецца юбілейная дата, добрая нагода сказаць дзякуй за службу. Узнагароды за самаадданасць і бездакорнае выкананне службовых абавязкаў ад кіраўніка ўзброеных сіл краіны, вобласці і горада. І ў гэты дзень на сцэну падымаліся шмат афіцэраў разам з узнагародамі і музычныя падарункі. У зале і ветэраны тыя, хто не один год свайго жыцця прысвяціў службе. 1991 года начал служить 105-я зенитно-ракетной бригады. Тогда это была бригада. Прошел службу от командира взвода стартовой батареи комплекса С-200 до старшего офицера управления идеологической работы ВВС ВСПВО. Службу начинал лейтенантом. Было очень интересно, не скажу, что тяжело, но очень было интересно. Вопыт папярэднікаў добрый прыклад новага папаўнення. Служба, в принципе, проходит интересно. За это время научился больше самостоятельности, больше ответственности, чему-то новому. Как наши, скажем так, вторые родители, это наши командиры, которые беспокоятся о нас, которые советуют нам, как правильно поступить. А вайскоўцы ўпэўнены, што і ў новым 8-м дзесяцігоддзі 115-й зенітны ракетны полк будзе працягваць утрымліваць лідзіруючыя пазіцыі. Аб тым, з якімі дасягненнямі і планамі военнослужащие 115-го зенітна-ракетнага полка сустрэлі свой 70-гадовы юбилей, поговорим с командиром этой войсковой части Виталием Ленцевичем. Здравствуйте, Виталий Григорьевич. Здравствуйте. Итак, с каким настроением встречали 70-летний юбилей военнослужащие 115-го зенитно-ракетного полка? Ну, сегодня мы проводим торжественное мероприятие годовщины 70-летия образования нашего полка. Реально у нас день воинской части 31 декабря. Настроение боевое. Часть личного состава, которая не участвует, находится на дежурстве. А личный состав остальной участвуют в торжественных мероприятиях. Ну, на сегодняшний день с поставленными задачами удается справляться? Не возникает каких-то штатных, внештатных ситуаций?
Ну, с поставленными задачами полк справляется на отлично. Это показывают последние учения оперативно-тактические с боевой стрельбой на полигонах Российской Федерации. Ашулук, Телимба, это Чита. Оценки только получаем отличные. Ну, что из себя сегодня представляет 115-й Сегодня полк? Полк ставит 3 дивизионов, командный пункт и управление. Основные задачи 115-го зенитно-ракетного полка заключаются в охране воздушных рубежей или границы Республики Беларусь в воздушном пространстве. И прикрытие города Бреста. Штат военнослужащих? Штат личного состава составляет примерно 420 человек. Виталий Григорьевич, сегодня в век развития цифровых технологий, наверное, особо важно это иметь современную технику, особенно у ракетчиков. Вот у вас с этим нет проблем? У нас на вооружении с 2006 года находится зенитно-ракетный комплекс С-300ПС. Он считается один из современных, можно сказать, даже во всем мире. Происходит их модернизация ежегодная. Ну вот какие цели на сегодняшний день ваше оборудование позволяет увидеть на сегодняшний день? К примеру, какой-то летательный аппарат, к примеру, тот же дрон обычный, не знаю, любительский, будет виден на радарах? По техническим характеристикам данного комплекса он уничтожает высотные цели летящие на предельно малых высотах. То есть практически любую цель можно определить? Да, можно определить любую цель. И уже потом по принятию решения уничтожить, если это необходимо. Какие ребята, кто попадает к вам на службу? Я так понимаю, что служба именно у ракетчиков тоже, наверное, особенных ребят выбирают. Не каждый может попасть к вам на службу. У нас буквально вчера закончилась подготовка по специальности. Мы отбираем личный состав, конечно, чтобы он был развит в интеллектуальном отношении, внимательный. Потому что боевые расчеты, личный состав, который находится в боевых расчетах, он должен быть бдительным и внимательным очень. Потому что все зависит от каждого человека в расчете. Если кто-то где-то не справился, значит общая задача будет поставлена полку, дивизиону, командованию будет не выполнена. Если говорить о ближайших планах, задачах на перспективу 115-го полка, что сегодня в приоритете? В приоритете у нас это боевая мобилизационная готовность и боевая подготовка. У нас спланировано на 2019-2020 учебный год множество полевых выходов, тактических учений, штабные тренировки под разным руководством и также участие в совместном оперативно-тактическом учении с боевой стрельбой на полигоне Ашулук. Это уже будет в 2020 году, я так понимаю. Это так точно сейчас будет в этом году. И к окончаниям или итогам завершения проведения контрольных занятий и подведения итогов за 2020 год. Виталий Григорьевич, в завершении нашей беседы, чего бы вам хотелось пожелать коллегам, военнослужащим 115-го зенитно-ракетного полка, а значит и себе? Я хочу пожелать военнослужащим 115-го зенитно-ракетного полка на достигнутом не останавливаться, крепкого здоровья вам и близким, уюта, доброты семьям, удачи всегда и во всем, высокого воинского мастерства и профессионализма, и, конечно, показывать отличные высокие результаты. Коллектив телерадиокомпании присоединяется к добрым словам. Пускай подъем по тревоге у вас будет только на учениях. Спасибо. Нагадаю, аб буднях і планах вайскоўцаў 115-го зенітна-ракетнага палка гаварылі з камандзірам гэтай вайсковай часці Віталіем Лінцевічам. Ну а брэсцкія дэсантнікі пачалі падрыхтоўку да сумесных беларуска-расійскіх вучэнняў, якія пройдуць у расійскім Пскове ў лютым. На гэтым тыдні адбыўся адзін з этапаў дэсантавання. Скачкі з парашутам з самалёта Іл-76 дэсантнікі ажыццяўлялі на полігоне Брэсцкі. Акурат у поўдзень у аэрапорт абласнога цэнтра з мінскай 161-й авіабазы прыбыў борт Іл-76. Этап інструктажа і пагрузкі. Курс з аэрапорта – полігон 38-й дэсантна-штурмавой брыгады.
Усе дзеянні адпрацаваны па імгненням. За дварэсы скачкі ажыццявілі каля 60 вайскоўцаў. Пры сябе ў кожнага поўны камплект амуніцыі і ўзбраення. На борт трапляе толькі падрыхтаваны экіпаж. У кожнага з вайскоўцаў за плячыма не менш за 2 скачкі з парашютам і падрыхтоўка на спецыяльным паветрана-дэсантным комплексе. Служба проходит хорошо, прыжки были неоднократно, но самолета еще ни одного не было. Это удивительное чувство, все очень быстро, но захватывающе. Красота везде, невозможно описать, нужно самому прыгнуть, чтобы понять это. З пастаўленай задачай асабісты састаў справіўся на выдатна. Ребята все подготовились, готовы, но из самолета Ил-76 практически никто здесь ни разу не совершал прыжки. Поэтому для них это новинку, немножко страшновато, но с работой со своей справились, действовали уверенно, как их учили мы, и в воздухе, и при приземлении. То есть проблем никаких не было, я думаю, достойно выступим в Российской Федерации на совместных батальонных тактических учениях. Удзел у двухбаковых вучэннях у Пскове на базе 76-й гвардейской десантно-штурмовой дивизии брэсцкія вайскоўцы прымуць ужо ў лютым. Евгения Мороз, Владимир Казаков, телерадиокомпания «Брест». Пажары, паводкі, аварыі, экалагічныя бедствы і надзвычайныя сітуацыі. Усё гэта сутнасць іх будзённай службы. Вартавальнікі адзначаюць сёння сваё прафесійнае свята. Больш за 2000 супрацоўнікаў падраздзяленняў Брэсцкага абласнога ўпраўлення Міністэрства па надзвычайных сітуацыях у любую хвіліну гатовыя прыйсці на дапамогу кожнаму жыхару вобласці. Яны заўсёды на варце і гатовы ў любы момант выехаць на месца пажара ці іншай складанай жыццёвай сітуацыі. Дежурная служба МЧС, чем могу помочь? У выратавальнікі не трапляюць выпадковыя людзі. Сюды да службу прыходзяць хутчэй па прызванні і асэнсавана. Сярод такіх і начальнік варты пажарнай аварыйнай выратавальнай часці нумар 4 абласнога цэнтра Вадзім Табульчык, які аддаў прафесіі ўжо 15 гадоў свайго жыцця. Первоначально не получалось, как говорится, ничего. Опять же повторю, что эти молодежные амбиции, то, что я все умею, все могу, они как-то брали вверх. Безусловно, как человеку, конечно, трагедия любого человека, она, конечно, переживается. Но, скажу вам честно, в момент выезда, в момент боевой работы где-то это отходит на второй план. И больше все-таки берет вверх какая-то обузданность вот этих чувств, эмоций. Потому что пустить эмоции в себя в момент работы, это, конечно, оно... как бы по-человечески оно допустимо, но, к сожалению, это мешает профессионально выполнять свою задачу. Што галоўнае ў гэтай прафесіі? Напэўна, вытрымка, высокі прафесіяналізм, любоў да справы, якой займаешся, і жаданне дапамагчы людзям, якія трапілі ў складаную жыццёвую сітуацыю. А каб адпавядаць гэтым крытэрыям, неабходна быць заўсёды гатовым выканаць задачы па прызначэнні. А гэта не толькі баявая работа, а і кожнадзённыя трэніроўкі, дзе адпрацоўваюцца магчымыя сітуацыі. Толькі за мінулы год выратавальнікі вобласці здзейснілі больш за 4000 баявых выездаў, выратавалі жыццё 69 людзям, збераглі ад агню 470 пабудоў, 61 рознай тэхнікі. І такіх людзей, якія стаяць на варце бяспекі людзей, сёння ў вобласці налічваецца больш за 2000. Конечно же, работники службы по чрезвычайным ситуациям к своим обязанностям относятся со всей ответственностью, стараются максимально выложиться, стараются максимально больше узнать для повышения своих навыков, стараются максимально помочь людям, попавшим в беду, попавшим в чрезвычайную ситуацию. Конечно же, это не остается без внимания людей, без внимания жителей области. Интерес к профессии спасателя у нас большой, приходит большое количество молодежи, и многие хотят стать спасателями, понимая, что это почетно, что это ответственно, что это ежедневная помощь людям. І яны ганарацца тым, што менавіта яны могуць супрацьстаяць вогненнай стыхіі, выратоўваць і дапамагаць людзям у розных сітуацыях. Яны выратавальнікі. І гэта гучыць пачэсна. Юрый Печур, Владимир Казаков, телерадиокомпания «Брест». У апошні час усталявалася надзвычай цёплае надвор'е. У Белавежскай пушчы працягваюць расці грыбы-вешанкі, а ў асобных рэгіёнах вобласці былі заўважаныя пералётныя птушкі. Не спыняюцца работы і ў гаспадарках рэгіёна. Звычайна ў студзеньскі перыяд работы ў сельскіх гаспадарках мала, але не сёлета.
Зараз вядуцца работы больш характэрныя для канца лютага, пачатку сакавіка. Унясенне ўгняенняў і ўзворванне земляў. На палі в обласці ўжо вывезена каля 7 мільёнаў тонн арганічных угнаенняў. Унесена каля 4 мільёнаў. Узгарана больш за 300 тысяч гектараў палёў. Для такіх работ пацяплення спрыяльны час, але для азімых культур ёсць і свая небяспека. Зерновые культуры не вошли в состояние покоя, а продолжает процесс дыхания происходить, соответственно, тратятся сахара. Но на данный момент пока это не критично. Но если наступит резкое понижение температуры при отсутствии снежного покрова, то данное приведет к гибели или повреждению отзимных культур, соответственно. Кроме того, отсутствие снежного покрова, оно как бы еще влияет на отсутствие влаги в почве. То есть у нас будет более короткий промежуток времени для того, чтобы провести сев яровых культур в более оптимальные сроки и для того, чтобы сохранить ту влагу в почве. На дадзены момант працяглых замаразкаў няма, а ў дзень на тэрмометрах плюс. Дарэчы, жывыя сельскагаспадарчыя палі пры плюсавых тэмпературах паветра нават у такі час году прывабліваюць пералётных птушак. У своеасаблівую разведку ў асобныя раёны вобласці прыляцелі асобіны белалобага гуся і шэрага жураўля. 2019 год прызнаны самым цёплым за ўвесь час метэаралагічных назіранняў. Сёння сярэднесутачная тэмпература перавышае звычайную на 4-7 градусаў. Вы глядзіце галоўнае за тыдзень, і мы працягваем. З пачатку года ў вобласці пакуль не адзначана ніводнага выпадку захворвання на грып. Ці абміне нас эпідэмія сёлета, або ўсё ж рыхтавацца да яе варта, высвятлялі днямі карэспандэнты 4 канала. Ситуация в области с острыми респираторными вирусными инфекциями зараз находится на неэпидемиологичном узроне, означают специалисты. По данным лабораторных исследований, население болеет острыми респираторными заболеваниями, вызываемыми негриппозными вирусами, такими как риновирусы, аденовирусы, респираторно-синциальные вирусы и другие. Заболеваемость мы прогнозируем повышение традиционно где-то к концу января, начало февраля месяца. У регионе чекают традиционные штаммы вирусов гриппа А и Б, проти яких еще осенью прошла вакцинация. У регионе прищепились звыш 540 тысяч человек, а это амаль что 40% насельніцтва, 210 тысяч – дети. Иммунизационная прослойка великая, але калі все ж таки захворели, специалисты раяць адразу звяртацца до врачоў. Симптомы гриппу традиционные. Температура, боль в горле, кашель, першение в горле, слабость, разумеется, там головная боль и все прочее. Значит, но надо, и даже при явлениях острой респираторной инфекции нежелательно заниматься самолечением, потому что многие пациенты приходят, уже сами купили антибиотик, который, в общем-то, не является основным препаратом лечения вирусной инфекции, любой вирусной инфекции. Что тычыцца захворвання штаммом вируса H5N8, які зараз циркулює у країні у сусідцы Польшчы, так званого птушиного грипу, у нашай краіне ён не адзначаны. Пагражаць ён можа толькі хатняй жывёле, але ў рэгіёне за гэтым вядзецца пільны кантроль. А эпідэміёлагі раяць не набываць мяса птушак і яйкі ў краінах з пандэміяй, як і ў месцах несанкцыянаванага гандлю. Евгения Мороз, Тигран Акопян, телерадиокомпания «Брест». Брэсцкая Біблія «Вяртанне праз стагоддзі». Унікальны помнік беларускага друку заняў сваё пачэснае месца ў экспазіцыі музея гісторыі Брэста. Бадай адзін з самых каштоўных падарункаў на сваё тысячагоддзе Брэст атрымаў з рук кіраўніка дзяржавы. Брэсцкая Біблія праз стагоддзі вярнулася дамоў. Выданне 16 стагоддзя ўраджвае сваю велічу, вагою, памерамі, колькасцю старонак, багаццем ілюстрацый. Упершыню ў беларускім кнігадруку ў ёй быў размешчаны прадметны паказальнік. Немалая рэдкасць і наяўнасць гравіраваных тытульных лістоў перад старым і новым запаветамі. З моманта перадачы Бібліі берасцейцам прайшло 4 месяцы. За гэты час унікальнае выданне рыхтавалі да выставы, каб з ім маглі пазнаёміцца жыхары і госці Брэста. Біблія Радзівіла надрукавана па загаду старасты горада ў 16 стагоддзі. У 21 стагоддзі ганаровая місія па яе размяшчэнні ў экспазіцыю музея у старшыні гарвыканкама Александра Рагачука. Музей истории города мы будем наполнять раритетными экспонатами. Наше законодательство, бюджетное законодательство предполагает приобретение раритетов в том числе за счет и бюджетных средств. Поэтому, вероятно, каждый рубль, вложенный вот в эти раритеты, он потом отдастся с
исторится, не обязательно финансовым результатом, а что-то останется у кого-то здесь, кто-то просто по-другому посмотрит на историю своего города. Каб захаваць рарытэт, неабходны адмысловыя умовы для падтрымання належнага тэмпературнага і вільготнага ўзроўню. Для гэтых мэтаў была створана вітрына, адна з лепшых у Беларусі, са шклом, якое амаль не прапускае промні ультрафіялету і аздобленая клімат-кантролем. Па правілах захавання старадаўніх выданняў экспанавацца Біблія 16 стагоддзя можа не больш за 3 месяцы ў год. У другі час яна будзе знаходзіцца ў адмысловым кантэйнеры. Кіраўніцтва горада выступіла з прапановай 3 месяцы экспанавання разбіць на некалькі этапаў, каб пазнаёміцца з друкаваным сімвалам духоўнай і культурнай еднасці маглі як жыхары горада, так і замежныя турысты. Кожныя 2 гады ў вёсцы Лука Столінскага раёна праходзіць фальклорны этнаграфічны фестываль «Братэрская свечка». І кожны раз сюды прыязджае ўсё больш жадаючых прыняць у ім удзел. Традыцыя збіраць ахвяру і рабіць свечкі каля 10 кілаграмаў кожная існуе з 16 стагоддзя. Фальклорна-этнаграфічны фестываль «Братэрская свечка» сёлета праходзіў у 3-й раз. Яго арганізатар – Столінскае благачынне Пінскай праваслаўнай епархіі. І, як ужо павялося, першы дзень дзіцячы. У Луку з'ехаліся калектывы з суседняй вёскі Глінкі, Альшан, Століна і Пінска. Усяго каля 90 чалавек. Пасля набажэнства, якім распачынаецца фестываль, хлопчыкі адразу далучыліся да братчыкаў, дарослых мужчын, прысвечаных у сакрэты стварэння братэрскай свечкі. Далучэнне моладзі да традыцыі – адна з асноўных мэтаў фестывалю. Створаная дзецьмі свечка абавязкова знойдзе сваё месца ў мінскім храме усіх тужлівых радасцей. На другі дзень фестывалю братэрскую свечку для свайго храма рабілі мужчыны з вёскі Гарадной. Дарэчы, жанчыны да працэсу не дапускаюцца. Яны застаюцца на гаспадарцы, а хто хоча, дапамагае спевамі. Бліжэй да поўначы адбылося асвячэнне свечак, якія будуць гарэць наступныя 2 гады. Гарэць чыстым агнём дабра, света і надзеі на доўгае жыццё без пакут. Фольклор – это наша традиция. А традиция – это наша история. А народ без истории, он подобен облаку, которое ветер будет гулять в разные стороны. Если у нас есть традиция, если у нас есть история, мы не облако, мы дерево, которое крепко держится корнями за свою родную землю, за нашу полесскую, настоящую традицию и за нашу полесскую настоящую землю. Праваслаўны свет сёння адзначае хрышчэнне Гасподня, адно з 12 галоўных царкоўных святаў. Ва ўсіх храмах праходзяць святочныя богаслужэнні, асвячаецца вада. Па традыцыі ёсць і жадаючыя акунуцца і ў воды хрышчэнскай Іардані. Свята Вадохрышча – одно з самых старажытных хрысціянскіх. Яно называецца яшчэ і богаз'яўленнем, і праваслаўныя вернікі ставяцца да яго з асаблівым натхненнем, бо хрышчэнне Гасподне нагадвае і аб іх уласным хрышчэнні і дазваляе глыбей асэнсаваць значэнне гэтай таямніцы. Кульмінацыя ўрачыстай літургіі – вялікае асвячэнне вады, назіраць за якім можна ўсяго двойчы на год – увечары 18 студзеня і непасрэдна на свята. Вада і крыж як сімвал сілы і очищения от грехов и успомины про хрещение Иисуса Христа у раце Иордан. Почитание этого праздника относится к первым векам из христианской истории. И сейчас мы видим, что люди с благоговением и страхом Божьим приходят для того, чтобы помолиться в этот день, воздать славу Богу, помолиться за своих родных и близких, за свое Отечество и попросить у Бога милости всему нашему народу. Также после богослужения совершается освящение воды. Люди молятся, просят у Бога помощи, благословения, и эту святыню с благоговением несут дома для того, чтобы окропить их святой водой и в течение года натощак с утра вкушать. Людзі вераць у тое, што вада, асвечаная ў гэты дні, набывае лячэбныя ўласцівасці і дапамагае ў многіх справах. Захоўваецца вельмі доўга. Яна ўжываецца для ўмацавання духоўных сіл і здароўя. Ёй акрапляюць памяшканні. А вось традыцыйныя купанні ў ледзяных палынках і арданях па рашэнні святароў праваслаўнай царквы ў обласці ўжо некалькі гадоў не праводзяцца. Не было іх і на гэты раз. Это великий праздник. Здоровья всем, конечно, желаю, в первую очередь, мира, добра. Это очень светлый и великий праздник. Все рады, довольны, и дай Бог, что все за год дождали такого великого праздника. В здравии, духовном и телесном. Крещение, мы все крещенные, поэтому для нас это главный праздник. Не было бы крещения, как бы не было бы ничего. С крещением освящается все живое на земле, деревья, птицы, и мы, люди все. Я считаю, что это очень светлый праздник.
Але галоўнае ведаць, што святая вада дапамагае толькі тады, калі чалавек верыць у яе гаючую сілу і здольны змяніцца сам у лепшы бок. Юрый Печур, Роман Філюсіш, тэлерадыёкампанія «Брэст». Вось такім, як заўжды, цікавым і насычаным выдаўся гэты тыдзень на Брэшчыне. Што прынясе нам наступны, даведаемся хутка. Да сустрэчы ў праграме «Галоўнае за тыдзень» у наступную нядзелю у гэты ж час.